вечер, девчонки и хлопчики. Поспробуй догнать. І доганю я хуткі. Ой, привітання, Еліночка. Салют усім. Зорного вечера, сябры. Еліна, а ти чого така сумна? А хочеш з нами гулять у доганялки? Не, нечто не хочется. Еліночка, ти, напевно, ніколи у таку гульню не гуляла, коли больш гульцов веселее атрымліваецца. Не, гуляйте сами. Ой, так справа не пойдзе. І тим больш не побяжыць. Ага. Не звертайте на мяне уваги. Я просто мару. Ой, а про што? Про свае зоркі? Сёння вельмі зорнае неба. Мы з Янай некаторы час палюбаваліся. Ага, глядзелі і думалі, ці ўбачым мы планету, дзе знаходзіцца дом нашай сяброўкі Эліны. А ты так робіш? Буслик, ты про что пытаешься? Про зорки? Навошта мне на их глядеть? Я и так ведаю, где якая знаходится, якого яна по меру и нават вагі. А, разумею, у космосе табе ўсё знаёма. Гэта нам так хочацца зазірнуць у яго таямніцы. Ага, мне вельмі хочацца ў касмічнае падарожжа адправіцца, хаця б на адзін дзянёчак. Ну, з гэтым я магу вам дапамагчы. Няхай толькі касмічны вецер сцішыцца, таму што не вельмі спрактыкаваным падарожнікам у такое касмічнае надвор'е адпраўляцца нельга. Тады пачакаем добрага надвор'я. А каб не сумаваць, далучайся лепш, Эліначка, да нашай гульні. Не, гуляць мне зусім не хочацца, а хочацца таксама ў падарожжа. І ў якое? По зямлі. Толькі сучаснага я ўжо шмат паспела ўбачыць. Хацелася б адправіцца ў мінулае. Ой, і я пад такога падарожжа не адмовілася. І я? Ой, калі ўсе згодны, давайте зараз і адправімся. А як далёка мы паляцім на машыне часу? Давайте не вельмі далёка, таму што мы можам трапіць у час, калі па зямлі хадзілі вялізныя дыназаўры. Не ведаю, як вы, а я іх вельмі баюся. Тады паляцім не вельмі далёка. Кіламетраў гадоў на 100, 200, 300 назад. А як да такога падарожжа рыхтавацца? Вельмі старанна. Напрыклад, трэба праверыць, ці ўмеем мы карыстацца рэчамі, якія сустрэнем у мінулым. Давайте з чаго пачнём? Уяві, што мы захочам выпіць чыстай вады пасля пералёту ў мінулае. Ага, ці рукі памыць. А што тут такога? Я падыйду да крана, возьму мыло ды памыю свае ручкі, а потым возьму кубачак і налію туды вады. Эліначка, да якога крана? Вадаправод мы можам і не сустрэць. Паўсюдна ён з'явіцца значна пазней. А як тады быць? Трэба прынесці вады з калодзежа. Як прынесці ў бутэльцы? Што ты? Узяць каромысел, набраць вады ў вёдры і прынесці дадому. Усё проста. Каромысел? А што гэта такое? Эліначка, ты, напэўна, вельмі мала нашых казак чытала, калі не ведаеш, што такое каромысел. Гэта такая драўляная дуга з выемкамі ці кольцамі на канцах, каб можна было прычапіць вёдры. Хвіліначку. Так, прыкладна вось так? Так, кладі на одно плячо, ці адразу на два, і паспрабуй пранесці, каб ні адной кропелькі вады з вядзерцаў не вылілася. Ось так. Я ўсё правільна раблю? Правильно, толькі вёдры ў цябе вельмі лёгкія, трэба іх трошкі ўцяжарыць. Калі хочаце, можаце да мяне ў вядзёрцы скочыць. Не, дзякую, толькі я адмаўляюся ад такой прапановы. Вельмі не хочацца на падлогу трапіць. Эліначка, ты пакуль панаси вёдры з цацкамі, а потым ужо і мы паспрабуем каромысел зрабіць больш цяжэйшым. Усё правільна, Эліначка, а цяпер паспрабуй прайсціся так, каб вядзерцы не саскочылі з каромысла і каб цацкі не перакуліліся. Ой, так, асцярожненька. Ось так. Ой, нелёгкая гэта справа. Ой,
Так, ну, справіцца з гэтым каромыслам не з першага разу атрымаецца. А вось так хадзіць па ваду для дзяўчын у мінулым было звычайнай справай. Трэба перадыхнуць. Я прызвычаілася кнопачкі націскаць на касмічных прыладах. А тут такое. Цяпер трошкі пасядзі, аддыхні і будзем далей трэніравацца. Ды не, давайте не будзем губляць часу. Я толькі захаплю свой чамадан і выправімся ў дарогу. Іліначка, які чамадан? Які? Ёмісты і зручны. Раней у далёка падарожжа з вялікімі куфэркамі адпраўляліся. Дык вось чаму дзядуля Дабрадзей са сваім куфэркам не расстаецца. Ён яшчэ ў мінулым пачаў з ім падарожнічаць. Гэта не так зручна, як з чамаданам, але ўмясціць туды можна шмат. Ой, колькі вы ўсяго нагаварылі, каб ні на што не забыцца. Ой, зараз усё значна прасцей. А людзі ў мінулым нават не здагадваліся пра розныя нашы прылады і прыстасаванні. Гэта так. Сябры, а мне ўжо падалося, што я ў мінулым пабывала. У вас няма такога ўражання? Ёсць. Гэта вельмі карысна параўноўваць нешта ў мінулым і ў сучасным. А цяпер прапаную трошкі перадыхнуць і паглядзець мультфільм. Цікава, а якія сны дзеці ў мінулым бачылі? А давайте паспрабуем настроіцца на такі сон. Толькі спачатку трэба памыць тварыкі і пачысціць зубкі. Самых цікавых і яскравых сноў усім нам. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай.